Еўразвяз гатовы паступова скасаваць санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Для гэтага беларускія ўлады павінныя выканаць некалькі умоваў. Калі ж ціск рэжыму не аслабне, Еўрарада гатовая пайсці на новыя абмежаванні. Пра якія умовы дакладна ідзе гаворка і чаго Еўропа чакае ад Лукашэнкі. Матэрыял Надзеі Бельскай. Еўразвяз дапускае скасаванне санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі, заявіў у інтэрв'ю парталу «Зеркала» сагнаны з Беларусі амбасадар Еўразвязу Дырк Шубель. Канешне, скасаванне магчымае толькі пры пэўных умовах. Калі мы ўбачым перамены з беларускага боку, сур'ёзныя крокі насустрач свайму народу, вызваленне палітычных вязняў, спыненне парушэння правоў чалавека, наладжванне дыялогу з дэмакратычнай апазіцыяй і грамадскай супольнасцю, то мы будзем гатовыя паступова касаваць дзейныя абмежаванні. За ўзмацненне санкцыяў выступае і намеснік міністра замежных справаў Польшчы Марцін Пшыдач. Я лічу, што толькі шляхам палітычнага ціску і ўвядзення палітыкі санкцыяў мы зможам паспрыяць нейкаму процвяражэнню ў Менску. Безумоўна, мы працягваем весці такую палітыку. Аднак насамрэч ключавое ў гэтым выпадку поўнае процвяражэнне Менску і аналіз, ці сапраўды ім выгадна бяспраўна трымаць людзей. Бо такім чынам свае пазіцыі губляе не толькі беларускі істэблішмент, але і бізнес, які падтрымліваецца Александром Лукашэнкам. Спадары ў Менску. Цяпер самы час прааналізаваць сітуацыю. Для Беларусі выкананне гэтых простых умоваў азначае аднаўленне гандлю з Еўропай і, як вынік, запуск важных сектараў эканомікі. Пры гэтым змена вярхушкі ўлады для еўразвязу не галоўнае пытанне. Еўразвяз ніколі не займае палітычных пазіцыяў адносна ўнутранай сітуацыі ў краіне, тлумачыць аналітык і цэнтру еўрапейскай трансфармацыі Андрэй Ягораў. Але гледзячы на тое, што адбываецца ў краіне цяпер, Еўропа заяўляе пра гатоўнасць прыняць новыя санкцыі. Реакция Европейского Союза связана зноў-таки не со зменой режиму, а с ситуацией, перш за ўсё, с правами человека в Беларуси, наявностью политичных вязняў. То бок сам, я думаю, Европейский Союз там не разглядае гэта як стратегію спецыяльнага ціску на режим з мэтай прымусіць кагосьці сысці ці кагосьці прыйсці да ўлады ў Беларусі. Апошні чацвёрты санкцыйны пакет, прыняты месяц таму, называюць самым моцным. Ён закрануў буйныя прадпрыемствы, якія забяспечвалі немалыя прыбыткі ў бюджэт краіны. І хоць афіцыйны Менск адной рукой адмахваецца, маўляў, санкцыі для моцнай і квітнеючай нішто, другой працягвае змушаць бюджэтнікаў запісваць наступныя звароты. Я против 4-го пакета санкций. Я за труд, за мирный покой Беларуси. Мы за Беларусь. Мы против санкций. Мы за Беларусь. Мы против санкций. Акрамя відэазваротаў падняволеных бюджэтнікаў рэагуе на еўрапейскія санкцыі афіцыйны Менск і міграцыйнай вайной супраць Літвы і зачысткай грамадзянскай супольнасці. А таксама запэўнівае, што найперш ад эканамічнага бізуна еўразвязу терпяць простыя грамадзяне. А вось у камандзе Святланы Ціхановскай запэўніваюць у адваротным. Заходнія краіны хочуць і гатовыя дапамагчы беларусам. У прыватнасці гаворка пра распрацаваны план дапамогі нашай краіне пасля дэмакратычных зменаў, а таксама пра запланаванае фінансавае падтрыманне, амаль у 10 разоў большая за апошні пуцінскі крэдыт для Лукашэнкі. Прадугледжвае 3 мільярды еўра прамой падтрымкі і 10 яшчэ 7 мільярдаў ускоснай падтрымкі, каб вырашыць найперш эканамічныя пытанні, каб не было ніякага спаду, каб стварыць умовы для развіцця эканомікі. Таму пра будучыню мы думаем. І думаю, што ўсё ж барацьба новага са старым заўсёды прыводзіла да перамогі новага. Другі дакумент – гэта акт аб рэабілітацыі. Ён прадугледжвае кампенсацыю штрафаў, звальнення з працы, турэмныя судні і тэрміны. І хоць, як лічыць Александр Дабравольскі, вырашыць сітуацыю могуць толькі самі беларусы, пэўнай падтрымкай будучая краіна ўжо забяспечаная. Надзея Бельская, Белсат.